Упершыню на беларускім тэлебачанні унікальны праект «Жывая спадчына». Праграма пра тыя праявы народнай творчасці, якія набылі статус гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі. Так, 3 студзеня 2020 года у спіс нематэрыяльнай культуры трапіла тэхніка аплікацыі саломкай па тканіне. Слова «аплікацыя» мае лацінскія карані. У вузкім значэнні перакладаецца як «прыкладванне», у шырокім выразанне і наклейванне фігурак з кавалачкаў паперы, тканіны або скуры. У Беларусі найбольшай папулярнасцю карысталася зразумела саломка. Просты матэрыял, які заўсёды быў або пад бокам, або пад нагамі, або пад рукамі. Беларускія жанчыны хутка зразумелі, як трэба яе апрацаваць, каб атрымаць прыгажосць. А прыгажосці хацелася заўсёды. Да нашых дзён тэхніка захавалася ад прамых носьбітаў толькі ў Старадарожскім раёне Мінскай вобласці. Сёння ўжо адсутнічае прамая перадача традыцыі ад бабулі да ўнукаў, але веды перадаюцца з пакалення ў пакаленне праз навучанне ў гуртках Старадарожскага цэнтра рамёстваў. Дети, сегодня мы с вами будем делать панно с оленями. Дыван – гэта самароднае пано. Ён зроблены ў тэхніцы аплікацыі. На чорную тканіну, нацягнутую на драўляную раму, наклейваюцца узоры з фарбаванай саломкі. У 60-е, 70-е і 80-е гады такія дываны упрыгожвалі хатнія пакоі амаль усіх вёсак Старадарожскага раёна. А стваралася ўся гэтая прыгажосць у вёсцы Рухава. Заснавальніцай рухаўскіх дываноў лічыцца Кацярына Максімаўна Русаковіч. Эту технику она увидела на одном из кермашей и решила ее повторить самостоятельно. Композиции брались в повседневной жизни. Природа, цветы, птицы, животные. Солому мама заготавливала самостоятельно и брала в основном житнюю. Подрамники нам делал после смерти отца, помогал сосед Василий Пилюк. Мама рано удавела, мы все дети как могли помогали, нас было 4 в семье. У пачатку 60-х гадоў Кацярына Русаковіч зарабіла свой першы дыван. Спроба аказалася ўдалай, і хутка простае захапленне пераўтварылася ў справу жыцця. Кацярына Максімаўна стала вядома на ўвесь Савецкі Саюз. У Сібір, на Урал, у Прыбалтыку па замове яна высылала свае дываны. Пра яе нават пісалі ў часопісе «Крестьянка» і паказвалі па цэнтральнаму тэлебачанню. Вот заготовленную солому она красила в разные цвета. Были тогда шерстяные красители для шерсти. Краситель разводился на винной печь, чтобы она запарилась там. Вот тогда вытягивали, сушилась она, а потом уже мы всей семьей разрезали каждую соломинку в длину, гладили каждую соломинку, в тюгом, и клеивали на бумагу. Когда мы уже начинали клеить, она занималась серединой. Она разбирала середину, и мы только по углам, по бокам, и она все время под присмотром мамы, чтобы было все симметрично, аккуратненько, чтобы клей не вылез. У Старадарожскім цэнтры рамёстваў захоўваецца вялікі-прывялікі дыван Кацярыны Русаковіч. Яму гадоў можа 40. Адразу бачна, што час, а галоўныя мышы яго не пашкадавалі. Дзесьці можна заўважыць дзіркі, дзесьці пагрызеную і адарваную саломку. Аднак нават у такім стане гэты дыванчык не згубіў сваю мастацкую прыгажосць. Все за работу рассчитывалось, дарила. Косить, где-то картошку там. Она удар дарила. Есть такие люди, которые не дают этому творчеству умереть.
среди них и продолжают искусство моей мамы. Отдельную благодарность я хочу выразить Центру ремесел и его руководителю Ольге Давыдкиной. Всем спасибо. Так, у 70-е і 80-е гады рухаўскія дываны разыходзіліся як гарачыя піражкі. Гэта быў каштоўны падарунак для маладых на вяселле або для сям'і на наваселле. Сёння дыван Кацярыны Максімаўны Русаковіч можна знайсці ў якасці музейнага экспаната нават у старадарожскіх школах. Адна з іх школа нумар 1 імя героя Савецкага Саюза Фёдора Кулікова. Відавочна, што гэты дыван захаваўся лепш, чым папярэдні. Звычайна дываны рабілі памерам 2 на 3 метры, каб размясціць над ложкам у вялікім пакоі. Выраб дываноў у тэхніцы саламянай аплікацыі справа карпатлівая. Аднаму цяжка. Таму Кацярына Максімаўна Русаковіч хутка знайшла сабе памочніцу, суседку-сяброўку Надзею Міхайлаўну Пілюк. Так у вёсцы Рухава у 60-е гады з'явілася яшчэ адна майстрыха. Где-то мне было лет 7, наверное, вот как я стала помнить, что вот это вот все дома делалось, что эти ковры, что это надо. Ночью все происходило, днем работа какая-то в поле, огород и все вот это, и вот заготавливали, или вечерами эти запчасти вот эти всякие вырезали, цветочки, заготовочки, там баночки железно-металлические, каждый элемент, все было отдельно, каждым цветом, каждым все вот это. Кружочечки вырезаны все в одной баночке, там в другой баночке, веточки так, листики, зубчики эти поделать, все вот это. И я помню, что ходила в школу, наверное, в класс 3 какой-то или что. Мы жили в доме в старом, тоже снимали, мама приезжала, телевидение, помню, печка горела, все вот это. И как-то, знаете, оно вот со временем как-то вот люди узнавали об этом, обо всем. Из журналов все писали письма. Женщина даже, слушайте, из Молодечно приезжала рейсовым автобусом за этим ковром. Слушайте, мама делала ей ковер, и мы отправляли вот рейсовыми автобусами до Старых Дорог, до Минска. Это вот просто как-то так вот удивительно. Таксама над ложкам знаходзіцца прыгожы дыван у цэнтры культуры не горада, а вёскі Старыя Дарогі. 20 гадоў таму супрацоўнікам цэнтра яго падарыла майстрыха з вёскі Пасека Ганна Ганчарэвіч. Жанчына навучылася рамяству саламянай аплікацыі у Кацярыны Русаковіч і Надзеі Пілюк. Рухаўская манера адчуваецца тут і ў колерах, і ў геаметрыі раслінных узораў. Гэтаму дывану гадоў 30, а выглядае ён так, нібы быў зроблены учора. Сразу вот тоже клеили этой мукой. Потом, помню, братья старшие были, они где-то с города привезут клей этого ПВА, и уже как-то он уже меньше мазюкался. Это не надо меньше закрашивать от этой муки. Все как-то аккуратнее получалось. И папа считался со всем, и, знаете, в семье принимали ее, и то, что вот надо помочь, надо и маме где-то что-то, и время уделить, может, что-то за нее, что-то сделать, чтобы у нее было время. Вот. Я работаю страховым агентом, и как-то вот бывает, что ходишь, это и видишь. Работу своей мамы ты всегда узнаешь, потому что там и сама чувствуешь свою эту руку, как оно где-то что-то прикладывалось. Здавалася б, рухаўскія дываны назаўсёды сталі экспанатамі краязнаўчых музеяў, дамоў рамёстваў і цэнтраў культуры. Але гэта не так. У старадарожскім раёне іх яшчэ можна знайсці ў звычайных вясковых хатах.
Да гэтай пары такі рухаўскі дыван не той, што захоўвае, а шануе жыхарка вёскі Рубежы Марыя Івановна Рубчэня. Яна свякроў Раісы Рубчэні, а Раіса Рубчэня – дачка знакамітай рухаўскай майстрыхі Надзеі Пілюк. Увесь гэты сямейны клубок звязаны, зразумела, з дываном. Вось ён вісіць на самым бачным месцы, у самым вялікім пакоі, над вялікім ложкам з вежамі падушак. Вісіць тут 34 гады запар, і ніхто яго адсюль не здымае. Гэты рухаўскі дыван для Марыі Івановны дарагі падарунак. Был раньше красивый, это полинял, висит на солнце, на всем так полинял, и очень был красивый. А это уже не такие, ну, память хай висит. Этот ковер мне подарила моя сватья, моей невестки мама. Она была свадьба, она мне подарила. И она сама сделала, сама моя сватья. Пилюк Надежда, а жила в деревне Руховой. В Рухове делали двоих. Моя-то сватья, моя невестки мама и другая, что они уже помирали, нема их. Марыя Івановна ніколі такіх дываноў не рабіла. Усё больш ткала, вязала ды вышывала. Кажа, што за дыванамі трэба ехаць у Рухава, а ад Рубежаў гэта зусім недалёка. Вось яно якое Рухава, радзіма знакамітых дываноў. Назва вёскі паходзіць ад слоў рухча, рушан, рухлян, то бок плывун, глеба ў выглядзе дробнага пяску каля ракі. Аднак мясцовыя жыхары так не лічаць. Яны тлумачаць, што назва вёскі паходзіць ад характару людзей, то бок людзі тут рухавыя. І гэта чыстая праўда. 3 гады таму вось гэты прыгожы дом стаў аўтарскім музеем адной рухаўскай сям'і, сям'і Марціновічаў. Матэрыяльную і нематэрыяльную спадчыну сваіх бацькоў тут захоўвае Ніна Андрэевна Пархімовіч. Сям'я Марціновічаў лічылася заможнай, таму ўсё, што першым з'яўлялася ў Рухава, з'яўлялася ў сям'і Марціновічаў. Першы гармонік, першы веласіпед, першы матацыкл, першы аўтамабіль і, зразумела, першы дыван. І гэты дыван мне подарила уже безвозмездно, как была память. Так як у 70-80-е годы амаль у кожнай хаце, у кожнай даже хаце были по 2 каўры, это диваны. І яна мне подарила яго, Пілюк Надзея. А зрабіла гэты дыван таксама Пілюк Надзея, аднафамільца, браціха яе. Вот. А в 70-м году я получила кватэру ў горадзе. Тоже таксама купила сабе такі ковер, дыван гэты. І ў мяне ён у горадзе быў гадоў 5-6, пока я купила уже натуральны шарсцяны дыван. Першапачаткова узоры майстрыхі бралі з ткацтва, таму арнамент быў больш строгі і геаметрычны. А праз час жанчыны пачалі натхняцца прыродай, і лініі сталі больш плыўнымі. Аднак заўсёды цэнтральны матыў быў заключаны ў кветкавы вянок. Стылізаваныя птушкі і жывёлы, звернутыя галовамі адзін да аднаго, сядзяць на галінках фантастычных раслін, вакол якіх размешчаны узоры з кветак, лісця або зорак. Прастата і адначасовая філіграннасць саламянага ўзору уласціва менавіта работам рухаўскіх майстрых. Іх дываны характарызуюцца выключнай цэласнасцю і мастацкасцю. Я еще была малая, с 54 года, малая. Ну, еще помимо меня 3 хлопцы малых тоже. И я помню, ходили старцы у деревни, а у нас же было что дать. Мама и засолок, мама и пирожки, она и пельмени, она украинка, хохлуха. И она вельми смачно готовала. Дети помогали, все умеем теперь тоже готовать так. И у нас цыгане ночевали. Вот на этой каўры яны тады носили фарбы. Где яны доставали, я не знаю, но у сяло яны приносили. Цыгане.
у лоточках у таких запечатаны разные разноцветные фарбы. Красили ж, и на рушники красили нитки, и на соломку красили этими фарбами. У вёсцы Рухава ёсць вуліца і нават засталіся на ёй хаты Кацярына Русаковіч і Надзеі Пілюк. Майстрыхі былі суседкамі і сяброўкамі. На жаль, абедзве гэтыя жанчыны ўжо даўно сышлі з жыцця. Якраз у той момант, калі дываны, аздобленыя каляровай саломкай, сталі нікому не патрэбныя. Гэта былі 90-е. І толькі ў 2014 годзе супрацоўнікі старадарожскага цэнтра рамёстваў пачалі біць у званы. Яны сабралі экспедыцыю і паехалі ў Рухава. Падчас той этнаграфічнай вандроўкі яны знайшлі і выратавалі толькі 4 дываны. Ды і таго б ужо магло не быць, каб не Марыя Михайловна Русаковіч. У мяне яшчэ рамкі сохраніліся, падзелкі гэтыя. Я показала ім. У мяне яшчэ салома асталася крашана. На чардаку где-то ляжала. Марыя Русаковіч – жыхарка вёскі Рухава, ветэран працы, народны майстар Беларусі і ўвогуле чалавек-легенда. Менавіта дзякуючы ёй адрадзіліся рухаўскія дываны. Яна ўспомніла ўсё. Як сушыла салому, як рэзала, як фарбавала, як прасавала, як клеіла. Усё да дэталяў успомніла. А навучылася яна гэтай справе яшчэ ў 1970 годзе у сваёй хроснай Надзеі Пілюк. Мы ўжо ўтраём рабілі. Я ж вучаніца іхня, яны ж прафесіяналы ўжо, а я прыглядалася, пачалі сумесна каўры рабіць. Дня мало, а муж слухаў мяне. У мяне ж малыя дзеці, а ў іх жа нікога не было. Я палажу дзецей спаць, паядаюць усе і палягуць. А я ушла до 2 часоў, до 3 часоў. Як уже пачалі паступаць каўры, тыя людзям панадобіліся, мы па ўсіх дзеравянях заказы прынимали. Гэты каўёр стоіў 25 рублей. Сначала мы по 20, а потом уже цену подняли по 25. Купіць фабрычны дыван у савецкія часы было амаль немагчыма. Па-першае, каштаваў ён вельмі дорага – 400-600 рублёў, пры сярэдняй зарплаце 100. А па-другое, дываноў часам увогуле не было ў продажы. Таму за рухаўскімі дыванамі прыязджалі з усёй Беларусі аўтамабілямі, аўтобусамі, матацыкламі і нават цягнікамі. Дэфіцыт быў і з саломай. Не той, што б яе не было, не, саломы хапала, але ўся яна належала калгасу. Жанчынам-майстрыхам прыходзілася рызыкаваць. Мяне чуть не судили за эту солому. Поехала я с мужиком солому. Я серпом взяла лещенку, давай эту солому. Я рыжу, не глядаю ще, кольки мне надо, и яка мне надо, выбираю. Гляджу, правленцы з колхоза оглядали поля и убачили меня. Все правленцы на мяне прыйшлі. Рабіце мне, што хочаце, хочаце судзіце, хочаце не судзіце. Я салому панясу дадому. Яны мяне не трогалі, не забралі эту маю салому. Прыйшла я дадому. Як раздумалася, што ж пададуць на суд. Давно ж судзілі, бурака украдзюць, участкі ж былі, бурака возьмеш, уловяць, ўсё, отвечай. Кажу, я вам каўёр зраблю. І зрабіла. Да, адплаціла. Салому для дываноў рыхтавалі ячменную, маладую, сушылі ў цяньку, а не на сонцы.
Такім чынам яна не губляла свой першапачатковы натуральны колер. Потым сцябліны разразалі на асобныя саломіны, аддзяляючы вузлы і фарбавалі ў адпаведны колер. Закрасить, закропить обязательно надо кислота и соль. Вот. У нас не было лимонки, там капусты ж хапало, квашеную капусту. Так мы рассольник той капустный. Так пахла вельми солома из того капустника. Як і з фарбамі, так і з клеем. Не ўсё было так проста. Нават у 70-е гады звычайнага клея для паперы ні ў адным магазине немагчыма было знайсці. Таму клей рухаўскія жанчыны рабілі з мукі і вады. Мука, обычно белая мука, вот первый сорт, лили в воду, разбалтывали и наклеивали. А потом уже, ну, как появились эти клей, где можно было взять, так мы уже это. Но все равно мукою клеем теперь. Во-первых, сгорает цвет, и он не будет такой яркий, если его клеем намазать, а потом надо гладить пресс. Вот. И он сгорает. А так мукой мы поклеим, это уберем, тогда получается ярче цвет. Пакуль саломка мяккая, Марыя Михайловна нарэзвае з яе стужкі, то бок разразае трубачку ўздоўж валакна. А потым пачынаецца самае цікавае. Жанчына бере гарачы прас, якому гадоў можа 40, і старанна адпрасоўвае кожную саломку, пакуль тая не высохне. У нас не было этих ковров, не было. Было у Засмужжы, это Любань. Я робила на пенкозаводе, так? И у меня была подружка, и мы ездили и к ёй у деревню тую. Но я ее бачила, 18 годы. На что мне те ковры? Я ж гуляла до ней, хлопцев шукала, до ней ковры робила. Далей Марыі Михайловне спатрэбіцца газета. На газету яна наклейвае пафарбаваную адпрасованую саломку аднаго колеру. Наклейвае такім чынам, каб адна стужка спалучалася з другой. Такім чынам у Марыі Михайловны атрымаецца саламяны зялёны пласт, з якога потым яна будзе вырэзваць лісце для кветак дывана. Хочаш, начинай ты яго сначала, вот удоль, хочаш папярок, каб центр не мешал. Центр есть центр. Надо создать центр, а потом, гляди, теперь уже у меня глаза не тые, руки не тые, уже, ум а работать я так не смогу, как я работала. На чорнай тканіне Марыя Михайловна знаходзіць сярэдзіну і ставіць метку. Пачынае рабіць дыван. На гэты раз у цэнтры яна вырашыла размясціць 2 зайчыкаў у абрамленні кветак. Усе дэталі ўжо ёсць. Зараз іх трэба раскласці па сваім месцам. Уся цяжкасць у тым, што дробныя саламяныя элементы часта пераварочваюцца, і ўся карцінка збіваецца. Гэты працэс займае 3-4 гадзіны. Толькі калі ўвесь дыван выкладзены узорам, дэталі можна прыклейваць. У мяне ж быў 2 коровы і конь. Вот я решила чиму выразать, коня. Там мужик из лесу зайца принес, треба зайца нарисовать, треба, вот таким. На гэтым праца над дываном не заканчваецца. Пасля тканіну трэба пачысціць ад плямаў клея і пакрыць лакам. У будучым лак будзе абараняць колер саламяных кветак
і пялёсткаў ад сонечных прамянёў. Да таго ж лак выконвае эстэтычную функцыю. Ён робіць букеты і жывёл больш бліскучымі, а значыць аб'ёмнымі. Вось і атрымаўся яшчэ адзін сапраўдны рухаўскі дыван. Я не знаю, чым ён отличается, но я одно знаю і цвёрда знаю, што ніхто яго не зробіць. Ніхто.